Сустрэча праходзіла ў форме дыялогу. У ёй прынялі ўдзел больш за 550 студэнтаў, у тым ліку і ў онлайн-фармаце. Віктар Хрэнін расказаў аб ваенна-палітычным становішчы вакол Беларусі. Студэнты ж задалі міністру пытанні, якія іх цікавілі. Была закранута тэма тэрміновай вайсковай службы. Мы маем намер і ў далейшым развіваць інстытут тэрміновай службы, бо гэта адзін са спосабаў атрымання ваенна-уліковай спецыяльнасці маладымі людзьмі. Важна заўсёды быць гатовымі стаць на абарону сваёй краіны, адзначыў міністр. Я хотела узнать у Виктора Геннадьевича, когда для себя в своей жизни он понял, что его основная цель – это служить нашей родине, нашей родной стране. От встречи с Виктором Геннадьевичем я жду позитива, эмоций, я жду открытого диалога, чтобы никто из ребят, которые будут присутствовать, не стеснялся, чтобы они смело задавали вопросы и получали на них ответы. На сусветной политической арене апошнім часам разгорнулась сапраўдная барацьба. На нашу краіну аказваецца інфармацыйны, псіхалагічны і інтэлектуальны націск. Таму важна данасіць праўдзівую інфармацыю перш за ўсё да моладзі, бо за ёй будучыня нашай краіны.